Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Зямельныя спрэчкі, канфлікты з суседзямі і дарожная бяспека. Іван Крупко правёў прыём грамадзян у Мазыры. Галоўнае практычны вынік. Лічбавыя рашэнні для эканомікі прадставілі ў Гомелі. Разумная дарога. На трасе М10 усталявалі інтэлектуальны пераход для дзікіх жывёл. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко сёння правёў прыём грамадзян у Мазыры. Мясцовыя жыхары звярнуліся з пытаннямі аб вырашэнні зямельных спрэчак, канфліктных сітуацый з суседзямі, а таксама аб садзейнічанні ў працаўладкаванні. Мазыранка, якая жыве ў маласямейцы, паскардзілася на жыхароў дома, якія шумяць па начах і турбуюць жанчыну. Іншыя суседзі робяць рамонт у неналежны час. Кіраўнік рэгіёна даручыў аддзелу ўнутраных спраў на працягу тыдня адсачыць сітуацыю ў доме. Наступны зварот звязаны з нязгодай наконт праходжання межаў паміж зямельнымі участкамі. У 2009 годзе спецыялісты зацвердзілі памер участка разам з гаспадарчымі пабудовамі, але зараз жанчына з гэтым рашэннем не згодна. Есть возможность узаконить в том состоянии, в котором есть, не снося постройки, не снося угла забора, ничего. До 1 января 2028 года. Дальше, кто не использовал это свое право и не зарегистрировал в том состоянии, которое есть, исполком, исполнительная власть, вправе предъявить к вам претензию, чтобы вы срезали этот угол или срезали часть дома. Мазыранін звярнуўся да кіраўніка рэгіёна з прапановай узмацніць бяспеку дарожнага руху ў райцэнтры на ўчастках дарог па вуліцы Катлаўца, бульвараў Страконецкага, Дружбы і Юнацтва. Мужчына паведаміў, што тратуары на гэтых участках вядуць да праезнай часткі, дзе няма пешаходных пераходаў. Старшыня аблвыканкама даручыў адказным службам сумесна з камісіяй па захаванні бяспекі дарожнага руху разгледзець гэтае пытанне. Сяўба ранніх яравых збожжавых культур завяршылася на Гомельшчыне. Па ўсёй вобласці аграрыі праводзяць падрыхтоўку глебы пад сяўбу кукурузы. У Будакашалёўскім, Калінкавіцкім і Мазырскім раёнах сёння раніцай пачалі сеяць. Адным з першых у вобласці ў работу ўключыўся саўгаскамбінат «Зара». Умовы для сяўбы кукурузы спрыяльныя. Вільготнасць і тэмпература глебы ў норме. З пацяпленнем тэмпы работ будуць павялічвацца. Это основная культура, которая создает основную кормовую базу. Уже сегодня видим, что наступают оптимальные сроки, потому что температура начала повышаться. Это недели 3 назад закрыли влагу, то есть это один из элементов подготовки почвы. Затем внесли калийные удобрения, ну и уже непосредственно перед севом, за 2-3 дня перед началом сева вносятся азотные удобрения, идет прикатывание почвы, выравнивание, ну и непосредственно сам сев кукурузы. Завяршыць сяўбу кукурузы ў гаспадарцы плануюць да пачатку мая. Усяго пад гэтую культуру на Гомельшчыне запланавана каля 300 тысяч гектараў, больш за 90 тысяч на зерне. Абарона ад кіберпагроз, развіццё электронных паслуг і выкарыстанне штучнага інтэлекту. Рэгіянальны форум Digital Day Гомель аб'яднаў больш за 500 удзельнікаў. Сярод іх кіраўнікі дзяржаўных органаў і арганізацый і IT-спецыялісты. Укараненне высокіх тэхналогій у вытворчыя працэсы не толькі глобальны тренд, але і практычная карысць. Галоўнае, каб рашэнні паляпшалі жыццё людзей і давалі эканамічны эфект. Запрошаныя IT-эксперты падзяліліся асноўнымі инструментами лічбавізацыі, ад воблачных тэхналогій до системы «Разумный завод». Очень надеемся, что, возможно, для руководителей, специалистов, которые будут присутствовать на мероприятии, вот этот разговор станет, ну, скажем так, каким-то базой, платформой или, скажем, стартовой точкой, куда идти, что делать, в каком направлении двигаться. И самое главное, понять, что это не страшно, это правильно, это эффективно, это выгодно, это то, чем сегодня живет весь мир. Польза от семинара, естественно, огромная, так как новые знания, новые навыки, обмен опытом, прежде всего общение с коллегами позволяют получить тот или иной экспириенс, затем использовать в своей повседневной практике. У цэнтры ўвагі рэалізацыя дзяржпраграмы «Лічбавая Беларусь» на 2026-30 гады. Адваротны бок агульнай цифравізацыі – рост кібернебяспекі. Тэма больш чым актуальная. Колькасць такіх злачынстваў расце. На 25% увеличилось количество потерпевших пожилых граждан и более чем на 100% жертвами преступлений в сфере
информационно-коммуникационных технологий стали несовершеннолетние дети. На сегодняшний день потерпевшими от преступных посягательств является 71 пожилой гражданин и 30 несовершеннолетних. Мерапрыемства працягнула лічбавы тыдзень у рэгіёне. Асноўная яго задача – умацаванне ўзаемадзеяння паміж дзяржорганамі, бізнесам і установамі адукацыі рэгіёна. У Гомелі прадставілі IT-дадатак, які дазваляе медыкам дыстанцыйна кансультаваць цяжарных жанчын. Пілотны праект рэалізуецца ў Смалевіцкай бальніцы, дзе ў ім бяруць удзел больш за 20 пацыентак. Распрацоўку прадэманстравалі на базе Гомельскай цэнтральнай гарадской паліклінікі, дзе актыўна ўкараняюць новыя тэхналогіі. У будучым дадатак дазволіць павысіць даступнасць медыцынскіх паслуг. Мы используем телемедицинское консультирование, в принципе, уже давно по различным направлениям. Это очень удобно, когда особенно пациент находится где-то в другом районе, в другом городе. Да, либо если этот пациент находится в стационаре, но он не транспортабелен, нам нужна срочно консультация каких-то специалистов, в том числе и республиканского уровня. Это делается очень быстро, оперативно, и это заключение имеет официальную силу. Выписать электронный рецепт, записаться на прыём онлайн и атрымаць медкарту. Усё гэта дазваляе рабіць цэнтралізаваная інфармацыйная сістэма аховы здароўя, уведзеная ў эксплуатацыю ў студзені гэтага года. Асноўная мэта – аўтаматызаваць працэсы і зрабіць іх больш зручнымі. Система создана по принципу один пациент, одна электронная медицинская карта, которая сопровождает его на протяжении всей жизни, вне зависимости от места оказания медицинской помощи. На наш взгляд, это очень важно и поможет систематизировать всю ту информацию, которая есть о здоровье пациента, и будет являться действенным инструментом для медицинского работника в постановке правильных диагнозов и оптимального выбора лечения пациента. Мерапрыемства стала часткай лічбавага тыдня ў Гомелі. У праграме на заўтра старт рэспубліканскай алімпіяды па інфармацыйных тэхналогіях сярод студэнтаў. Штучны інтэлект робіць дарогі больш бяспечнымі. У Гомельскай вобласці рэалізавалі пілотны праект па ўстаноўцы сістэмы распазнання жывёл і спецыяльнага пераходу для іх. Размова пра ўчастак трасы М10 мяжа Расійскай Федэрацыі Гомель-Кобрын. На некалькіх кіламетрах ляснога масіву па абодва бакі ад трасы загараджальная сетка, пасярэдзіне разрыў у 30 метраў, дзе жывёлы пераходзяць праезную частку. Сістэма працуе з дапамогай штучнага інтэлекту, які распазнае набліжэнне дзікіх жывёл і папярэджвае аўтамабілістаў аб небяспецы. Інфармацыя з відэакамер перадаецца на сістэму, якая дае сігнал аб уключэнні святлодыёдных пано і лазерных пражэктараў. Уначы з двух бакоў спрацоўвае вонкавае асвятленне. Тут животные идут вдоль реки Днепр, они ходят со стороны Украины в сторону Рогачева, Могилева. Когда животное подходит к сетке, срабатывают камеры, датчики и загораются предупреждающие знаки, информирующие водителя о нахождении животного или о внезапном появлении его на проезжей части. Проект был разработан РУП «Белдрусвязь», реализован филиалом ДЭУ-41 РУП «Гомель-Автодор». При обнаружении дикого животного соответствующая информация передается на дорожный знак 1.25, который начинает излучать белолунный свет в виде светодиодного панно. Когда водители это замечают, уже должны обращать внимание, что на подходе, либо на самом наземном переходе присутствует дикое животное. И принимать решение до снижения скорости движения, либо вплоть до полной остановки. По итогам 2025 года было зафиксировано в районе 60 инцидентов появления диких животных в районе перехода и зарегистрировано 18 переходов. Плануецца распаўсюдзіць гэты вопыт на іншых участках, дзе фіксуюцца ДТЗ з наездамі на жывёл. Некалькі дзесяцігоддзяў у сельскай гаспадарцы, сотні няпростых рашэнняў і непахісная вера ў патэнцыял роднага краю. Развіццё пацярпелых ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС раёнаў – гэта гісторыя людзей, якія не кінулі свой дом у цяжкі час. Сёння тут важны кожны метр уведзены ў абарот зямлі. За рулём адной з ключавых гаспадарак Брагінскага раёна Тамара Кудан пра лёс жалезнай ледзі беларускіх палёў і пра тое, як адданасць справе адраджае рэгіён, расскажа Татьяна Пимененкова.
Гэтую шэрую ніву у акрузе ведае кожны. Для Тамары Кудан аўтамабіль даўно стаў другім домам і мабільным офісам адначасова. Тут за рулём яна праводзіць амаль увесь дзень, асабіста правяраючы кожны метр сваіх тэрыторый. Зараз на парадку дня будучы ўраджай. Кіраўнік упэўнена, ніякія справаздачы не заменяць асабістага моніторынгу. Ёй важна самой убачыць, як ідзе праца і пагутарыць з людзьмі ў полі. В день сколько ты Примерно гектар 120-130. выжимаешь? А вот по секрету скажи мне, а можно выжать 150, но не за 7, а за 8-9 часов? Ну, можно выжать, но это еще от расстояния. Да. Если на месте, то да, можно. І калі сёння працоўныя працэсы ідуць як па масле, то пачатак шляху Тамары Кудан быў выпрабаваннем на трываласць. Пасля аварыі на ЧАЭС будучыня гэтых месцаў здавалася туманнай. Многія з'язджалі ў пошуках бяспекі. Вырашальным момантам, які даў сілы працаваць далей, стаў візіт прэзідэнта. Асабіста, прыехаўшы на Брагінскую зямлю, кіраўнік дзяржавы запэўніў, гэтым раёнам жыць. Когда приехал Александр Григорьевич, и он посетил деревню Савичи. А тогда самоселы отселялись в Светлогорске, и они попросили, чтобы, приехали назад. Ну и, естественно, не хватало техники, и он тогда им сказал, что Брагину быть, и вы тоже. И я вам помогу. И первая помощь пришла в виде комбайна «Лида». Представляете, какое это было этим людям, радость какая. На мяжы стагоддзяў, калі пісалася новая гісторыя аграпрамысловага комплексу Брагіншчыны, ў залаты фонд яе імёнаў трывала ўвайшла дынастыя Кудан. Побач з Тамарай Сямёнаўнай заўсёды было надзейнае плячо мужа Пятра Михайловича, які таксама прысвяціў сельгасвытворчасці лепшыя гады свайго жыцця. Адразу пасля вяселля ў 1987 годзе яны падымалі гаспадарку ў самыя няпростыя часы. Сёння праз 40 гадоў пасля аварыі на ЧАЭС муж і жонка з упэўненасцю кажуць, адзіны дух і агульная вера ў справу дапамаглі адрадзіць жыццё там, дзе калісьці многія паспяшаліся паставіць крыж. Построили большой дом культуры, современнейший. Там было и правление колхоза, и библиотека, и почта, и ряд учреждений таких. Уже когда заходил вопрос, уезжать ли или оставаться, уже ни у кого мыслей таких не появлялось. Сёння Пётр Михайлович на заслужаным адпачынку, але сямейная вахта ў сельскай гаспадарцы працягваецца. Галоўным сваім дасягненнем за гэтыя дзесяцігоддзі Тамара Сямёнаўна лічыць зусім не дошкі гонару або высокія ўзнагароды. Для яе куды важней адданасць людзей, якія засталіся тут. І тое, што калісьці іх сям'і удалося даказаць. На гэтай зямлі можна і трэба жыць. Тацяна Піменёнкова, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель». З 18 па 21 красавіка ў зоны адчужэння дазволяць праезд да пахаванняў без спецыяльных пропускаў. Аднак абавязковай застанецца рэгістрацыя на кантрольна-прапускных пунктах. Час знаходжання з 8 да 17 гадзін. Пры сабе трэба мець пашпарт і дакументы на аўтамабіль. Асобны парадак дзейнічае ў Нараўлянскім раёне. У зону пусцяць толькі 19 і 21 красавіка. А 9 мая без пропуска можна будзе праехаць на могілкі ў вёсцы Баршчоўка Хойніцкага района. З-за таго, што праезд да некаторых пахаванняў абмежаваны, са 184 аб'ектаў доступ адкрыюць да 168. Перад паездкай неабходна ўдакладніць, ці ёсць праезд. Категорически запрещается отклоняться от маршрутов исследования, заходить в остатки строений, разжигать костры, сжигать мусор. Желательно пользоваться при работах по уборке захоронений марлевыми перчатками, питьевой водой по окончании работ, одежду вытряхнуть, соответственно, при необходимости осуществить мойку транспортного средства. Калі могілкі знаходзяцца ў пагранічнай зоне, замежнікам і асобам без грамадзянства спатрэбіцца дадатковы пропуск у пагранзону. Грамадзянам Беларусі толькі для наведвання пахаванняў у пагранічнай паласе. Падрабязнасці на сайце Дзяржпагранкамітэта. Парадак уезду ў зону адчужэння ў іншыя дні можна ўдакладніць у галоўным упраўленні па ліквідацыі наступстваў аварыі на ЧАЭС ці па нумары 29 37 12 у Гомелі.
Сёння ў Гомелі ўшанавалі памяць Ірыны Паскевіч, апошняй уладальніцы гомельскага маёнтка. Княгіня пайшла з жыцця 14 красавіка 1925 года. І штогод у гэты дзень гамяльчане ўспамінаюць яе як выдатную мецэнатку і асветніцу. Ірына Паскевіч нарадзілася ў 1835 годзе ў Санкт-Петербургу і атрымала выдатную дамашнюю адукацыю, валодала некалькімі замежнымі мовамі. У 56 годзе разам з мужам Фёдорам Паскевічам яна атрымала ў спадчыну гомельскі маёнтак. Княгіня не толькі садзейнічала развіццю горада, але і займалася шырокай дабрачыннай дзейнасцю, фінансавала будаўніцтва школ, бальніц, прытулкаў, падтрымлівала адукацыю дзяцей з малазабяспечаных сем'яў. Для нашего города образ княгини Ирины Ивановны, он весьма особый, так как она стояла у истоков большой благотворительной деятельности, которая начата была ею в 60-е годы XIX века и продолжалась до предреволюционного периода времени. Сегодня в нашем городе до сих пор сохранились учреждения, которые были ею основаны. Это здание больниц, это здание гимназий. И очень радует тот факт, что эти учреждения до сих пор работают, функционируют в этих зданиях. Асаблівую увагу княгіня надавала добраўпарадкаванню палацава-паркавага ансамбля. Сучаснікі адзначалі, што калекцыі палаца захоўваліся з вялікай любоўю і клопатам. Апошнія гады жыцця княгіня правяла сціпла, але яе ўклад у гісторыю Гомеля складана пераацаніць. Памяць аб Ірыне Паскевіч жыве. Яе імя носіць адна з вуліц абласнога цэнтра, дзе ўсталяваны помнік княгіні. А зараз добрая навіна для аматараў марскіх делікатэсаў. У Мазыры пачала працу гандлёвая кропка па продажы рыбы. Яна размясцілася на плошчы Леніна і працуе з 10 до 19 гадзін да 20 красавіка. Асартымент уражвае, больш як 45 відаў дзікай рыбы, на вітрынах усё самае свежае і смачнае. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. За вкусными покупками очередь. На рыбную ярмарку привезли свежую чевычу, зубатку, тунца, нерку и не только. Белая, красная, холодного и горячего копчения, слабой соли или сухого посола. Специально для мазырян большой выбор морских деликатесов. Среди новинок омут слабосоленый. Для тех, кто предпочитает готовить дома, представлено 10 видов свежемороженой рыбы. От мурманской камбалы и палтуса до филе астраханского судака и стейков тигровой зубатки. Уникальное торговое предложение. Котлеты из трески, окуня, судака, щуки, камбалы. 8 видов на любой вкус. Из необычного чебуреки из трески. К слову, перед покупкой продукцию можно продегустировать. Представленные в Мозыре рыбные изыски входят в меню премиальных ресторанов, а потому способны удивить самых искушенных гурманов. Кто что любит, все найдет все у нас. Потому что подсказать всегда подскажем, расскажем. По желанию даем пробовать, чтобы люди знали, что покупают. В основном сейчас перед праздниками идет лососевые. Выбирают лососевые, потому что праздники уже, как говорится, люди знают эту рыбу, пробуют и чавычу пробуют, и кижуч, и нерку, лосось куривицкий, если это уже каждый смотрит по своему бюджету. Филе семги приехало, это именно филе рыбки без кости, на шкуре, очень вкусная вещь. Слабосоленое, копчение, все у нас натуральное. Что приглашаем вас все на эту ярмарку, будем вас ждать. Ассортимент очень большой. Приходите, смотрите, выбирайте, на любой вкус найдется. Настоящее раздолье здесь и для любителей копченой рыбы. На прилавках представлено сразу 20 видов продукции холодного и 15 видов горячего копчения. Деликатесы из дикой морской рыбы безумно вкусные и очень полезные. Они прекрасно разнообразят и сбалансируют ваш привычный рацион и украсят праздничный стол. Не упустите возможность побаловать себя и своих близких изысканными дарами моря. Передвижной магазин в Мозыре будет работать на площади Ленина до 20 апреля с 10 до 19 часов. Ощутите на себе все вкусовое многообразие уникального подводного царства северных морей. Владислава Голобокина, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.
Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Гомеле предотвращена закупка по завышенной цене. Тендер на аренду вилочного погрузчика с водителем объявил один из промышленных предприятий областного центра. Предполагаемая стоимость услуги составила 450 тысяч рублей. Специалисты комитета госконтроля, проанализировав рынок, выяснили, что цена нового погрузчика с теми же характеристиками не превышает 65 тысяч рублей. Еще 90 тысяч рублей потребовалось бы на его содержание и оплату экипажа. После вмешательства КГК предприятие отменило закупку. Принято решение о приобретении погрузчика в собственность. В Будокошелевском районе в деревне Уборки неизвестный похитил в одном из домов велосипед. Злоумышленник проник в жилище, выставив оконное стекло. На нем судебный эксперт обнаружил и изъял след пальца руки. Проверка с помощью автоматизированной дактилоскопической идентификационной системы позволила установить личность предполагаемого преступника. Им оказался житель соседнего населенного пункта 2003 года рождения. Мужчина признался в содеянном. Уголовное дело направлено в суд. В Мозыре зарегистрировано ДТП. Есть пострадавший. Нетрезвый водитель БМВ двигался по улице Нелидова. Не справился с управлением и врезался в осветительную мачту. Пострадавший госпитализирован в реанимацию. Госавтоинспекция напоминает водителям о недопустимости управления транспортом в состоянии алкогольного опьянения. В Кармянском районе при пожаре погибла пенсионерка. Жилой дом зарегистрирован в деревне Богдановичи. Прибывшие спасатели под элементами обрушившихся строительных конструкций обнаружили погибшую собственницу дома. В результате уничтожены кровли, потолочное перекрытие, повреждены стены и имущество в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не оставляйте его без присмотра. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. В случае пожара звоните по телефону 112. Еще один пожар произошел в Гомеле по проспекту Октября. Огонь охватил легковой автомобиль. В результате поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. В Реческом районе супруги отравились угарным газом. Инцидент произошел в деревне Унорица. Пенсионерка с мужем протопили печь в домовладении и преждевременно закрыли заслонку дымохода. Почувствовав недомогание, они вызвали бригаду скорой медицинской помощи. Пострадавшие госпитализированы. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. В белорусской хоккейной экстралиге стартовал финал сезона между смоленским «Славутичем» и жлобинским «Металлургом». Жлобинский клуб вышел в финал в 4-й раз за 5 лет. В 2022, 2023 и 2024 годах команда выигрывала Кубок президента. «Волки» также брали золотые медали в 2012 году. Сегодня в Смоленске прошел первый матч финала. Вторая игра пройдет там же в четверг. Жлобин примет встречи 18 и 20 апреля. При необходимости поединки с 5 по 7 состоятся 22, 24 и 26 апреля. Нападающий Гомеля Тимофей Симоненко признан лучшим игроком чемпионата Беларуси в высшей лиге. В выездной встрече с новополоцким «Нафтаном» 19-летний форвард «Рысей» отметился голевым дублем, что позволило гомельчанам отпраздновать победу. Для подопечных Андрея Горовцова эта виктория стала первой в новом сезоне. Завершился 5-й тур детско-юношеской баскетбольной лиги среди команд юношей 2012-2013 годов рождения. По итогам тура команда ОСП «Сдюшор» Гомельского областного клуба по игровым видам спорта одержала 4 победы из 4 возможных. Лучшим игроком нашей команды признан Денис Татарников. По итогам всех прошедших туров команда завоевала путевку в финал 4 детско-юношеской баскетбольной лиги, который состоится в Гомеле 5-7 мая. Баскетбольная мужская команда «Гомельские рыси» уступила в игре против Гродно 93 ГРГУ. Несмотря на все усилия лучшей тройки команды, соперник оказался сильнее. Итоговый счет матча 73-56. Следующую игру рыси проведут 15 апреля в Витебске против Рубона. Начало матча в 18:00.